На Брэшчыне дадзены старт ацяпляльнаму сезону. Цяпло ўжо прыйшло ў дзіцячыя садкі, школы і бальніцы. А калі пацяплее ў кватэрах, высвятляла Ірына Нікіціна. Да доўгачаканай лічбы ў 21 градус вышэй за нуль у першую чаргу дабраліся слупкі тэрмометраў у дзіцячых садках, школах, бальніцах і іншых сацыяльных аб'ектах Брэшчыны. Каб групы паспелі прагрэцца да прыходу дзяцей, цяпло ў дашкольныя установы пусцілі ўжо ў выхадныя. Конечно, по детскому саду ощущалось. И тем более дома у всех очень холодно. И когда родители пришли и узнали, что у нас включили отопление, то, конечно, все были очень рады. Мінулы тыдзень для жыхароў усёй вобласці выдаўся і сапраўды халодным. Сярэднесутачная тэмпература пераважна на ўсёй тэрыторыі вобласці складала ўсяго 7 градусаў цяпла. Але вось поўная карціна, пры якой магчымы пуск цяпла ў жылы фонд не ніжэй за +8 на працягу 5 дзён, склалася толькі ў Баранавіцкім, Пінскім і ў Пружанскім раёнах. Цяпло тут паступова ўваходзіць у кватэры. За падачу цяпла ў асноўную частку кватэр Брэста адказваюць брэсцкія цеплавыя сеткі. Да абагрэву гарадскіх шматпавярховак поўная гатоўнасць. Отмашки надворья. Остальные потребители получат тепло при достижении температуры наружного воздуха ниже +8 градусов в течение 5 суток. 5 суток у нас не получилось. До воскресенья шло похолодание, 4 суток было ниже 8 градусов, а с понедельника уже температура наружного воздуха поднялась выше, было, по-моему, 11,3–11,5 градусов. Так что придется немножко подождать очередного похолодания. Синоптики ж у свою чаргу радуюць аматараў вулічных прагулак і расчароўваюць дамаседаў. Начиная с четверга погода улучшится. На погоду будет оказывать влияние антициклон, который будет смещаться с Западной Европы через Украину. Мы будем находиться в его западной теплой части. Поэтому осадки прекратятся, и температура воздуха ночью от 3–8 в четверг, в воскресенье до 6–11. А днем температура 13–18, только в воскресенье немножечко пониже, 11–16 тепла. Між тым, навіна аб пацяпленні за вокнамі многіх брыстаўчан наўрад ці грэе. Тэмпература паветра ў некаторых кватэрах не намного вышэй за вулічную. Ну, а пакуль так, прыходзіцца надвор'е ў доме паляпшаць сваімі спосабамі. Тепло одеты и все. А как больше мы можем согреться? Под теплым одеялом, под пледом. Чайком, кофейком, шоколадиком горячим. Я вообще езжу к мужу в деревню на выходные дни, мы там топим печку, вот я и согреваюсь. И потом с ужасом возвращаюсь, вот и думаю, когда наконец дадут тепло в квартирах. Ірына Нікіціна, Александр Сівіцкі, областные новины, Брестская область.